Супрацоўніцтва з Божым Словам. На прыкладзе Маці Божай паразважаем сёння падчас ружанцовай малітвы аб супрацоўніцтве з Божым Словам. Маці Божая, яна першая, хто прыняў Слова Божае ва ўсёй яго паўнаце. Каб засяродзіцца на гэтым разважанні, на пачатку прачытаем урывак з кнігі прарока Ісаі. «Слова маё, якое выходзіць з вуснаў маіх, яно не вяртаецца да мяне пустым, але здзяйсняе тое, што я жадаю, і ажыццяўляе тое, дзеля чаго я паслаў яго». Важна разумець, што Бог на вецер словаў не кідае, што ўсё, што Ён кажа, мае мэту спраўдзіцца. Калі мы ўваходзім у Божае Слова, то важна ў яго ўваходзіць з вераю, як гэта рабіў Абрагам. Нягледзячы на знешнія абставіны, Абрагам не сумняваўся ў тым, што Божае Слова здзейсніцца. Факты гаварылі супраць яго, але Абрагам звыш надзей паверыў таму, што сказаў Бог. І Бог ажыццявіў у жыцці Абрагама тое, што яму паабяцаў, зрабіў яго айцом многіх народаў, хаця ні Абрагам, ні яго жонка Сара фактычна, прыродна не маглі ўжо зачаць дзіця, бо былі надта старыя. Але Божае дзеянне, яно надпрыроднае. Божае Слова – гэта ісціна. А ісціна нязменна. Яна перавышае факты, якія могуць змяняцца ў залежнасці ад абставінаў. Таму, калі мы трымаемся за ісціну, за Слова Божае, падключаем нашу веру, то можам аднойчы пабачыць, як Слова Божае здзяйсняецца і ў нашым жыцці. Памолімся зараз ружанец і паразважаем над таямніцамі радаснымі, над уцелаўленнем Божага Слова і нашым супрацоўніцтвам з ім. У імя Отца і Сына і Духа Святога. Амен. Веру ў Бога, Айца Всемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понскім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны. Зышоў да адхлані, на трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Всемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела, жыццё вечнае. Амен. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амен. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, бласлаўлёная ты між жанчынамі і бласлаўлёны плод у лоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, бласлаўлёная ты між жанчынамі і бласлаўлёны плод у лоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, бласлаўлёная ты між жанчынамі і бласлаўлёны плод у лоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Таямніца першая. Звеставанне Найсвяцейшай Панне Маріі. У гэтай таямніцы будзем разважаць над тым, што Слова Божае – гэта воля Божая. Анёл Божы Габрыэль прынёс да Маріі Слова Бога, яго жаданне.
Слова Бога было прамоўлена. Яно не было запытаннем, што Бог нешта прапануе Марыі, каб яна сказала сваю думку. Яно было сцверджаннем таго, як будуць адбывацца падзеі. Анёл, увайшоўшы да яе, сказаў: «Вітай, поўная ласкі, пан з табою». Яна ж збянтэжылася ад словаў ягоных і разважала, што гэта за прывітанне. І сказаў ёй анёл: «Не бойся, Марыя, бо знайшла ты ласку ў пана. Вось зачнеш ва ўлонні сваім і народзіш сына. І дасі яму імя Езус. Ён будзе вялікі і будзе названы сынам Найвышэйшага. І дасць яму пан Бог трон Давіда, бацькі ягонага, і валадарыць будзе над домам Якуба вечна, а валадарству яго не будзе канца». Марія разумела, што перад ёю пасланнік Бога, які ўжо агучыў Божае слово. Бог агучыў ёй сваю волю адносна яе. Як чалавек, які жыў Божым словам увесь час, ведаў прароцтвы, Марія была гатовая прыняць Божае слово адносна сябе. Але толькі пацікавілася, як гэта станецца, калі яна мужа не ведала. І анёл патлумачыў ёй: «Дух святы сыдзе на цябе, і моц Найвышэйшага ахіне цябе. Таму і святое, што народзіцца, будзе названа Сынам Божым. Вось і Альжбета, сваячка твая, і яна зачала сына ў старасці сваёй. І ўжо на 6-м месяцы тая, якую называлі бясплоднай. Бо для Бога няма нічога немагчымага». Тады Марія сказала: «Вось я, слуга пана. Няхай мне станецца паводле твайго слова». То бок слова Бога прамоўлена. Слова Бога прынята Маріяй. Слова пачынае дзейнічаць, пакуль не ажыццявіць тое, дзеля чаго яго Бог вымавіў. Каб слова Божае пачало ў нас дзейнічаць, то трэба яго прыняць, пагадзіцца з ім у сэрцы сваім. І толькі тады яно пачне дзейнічаць, каб праявіцца ў нашым жыцці. Амен. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амен. Вітай, Марія, поўная ласкі, пан з табою, благословленая тымі жанчынамі і благословлены плод улоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марія, поўная ласкі, пан з табою, благословленая тымі жанчынамі і благословлены плод улоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марія, поўная ласкі, пан з табою, благословленая тымі жанчынамі і благословлены плод улоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марія, поўная ласкі, пан з табою, благословленая тымі жанчынамі і благословлены плод улоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марія, поўная ласкі, пан з табою, благословленая тымі жанчынамі і благословлены плод улоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марія, поўная ласкі, пан з табою, благословленая тымі жанчынамі і благословлены плод улоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марія, поўная ласкі, пан з табою, благословленая тымі жанчынамі і благословлены плод улоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марія, поўная ласкі, пан з табою, благословленая тымі жанчынамі і благословлены плод улоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая,
маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, бласлаўлёная тымі жанчынамі і бласлаўлёны плод лоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, бласлаўлёная тымі жанчынамі і бласлаўлёны плод лоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Таямніца другая. Адведзены Паннай Маріяй святой Альжбеты. У гэтай таямніцы паразважаем аб тым, што значыць вера ў Слова Бога. Слова Божае уцелавілася праз Марію. Марія адчувала яго як ніхто іншы. Са словам яна пайшла ў дом Захарыі. І дом Захарыі, яго сям'я, першымі атрымалі Духа Святога праз слова уцелаўлёнае. Альжбета сказала: «І шчаслівая тая, якая паверыла, што споўніцца сказанае ёй Панам». Габрэі, якія ў веры арыентаваліся на Абрагама, ведалі, што гэта сапраўднае шчасце мець веру ў Божае Слова, што такі чалавек з такой верай будзе максімальна блаславёны Богам. І Альжбета падкрэсліла, што менавіта так паверыла Марія. Паверыла ў здзяйсненне Божага Слова. Адносна Марыі Біблія ўвесь час кажа, што Марія заўсёды разважала над словамі Бога ў сэрцы сваім. Бог даў нам сваё слова, каб мы ім харчаваліся, ім насычаліся, каб пачалі адчуваць яго ў сабе, як Марыя. Калі словы Бога пачынаюць у нас жыць, мы яднаемся з Богам, мы апранаемся ў яго моц. У грэцкай мове ёсць два вызначэння Слова Божага. Першае – гэта логас. Вечнае, нязменнае, усёабдымнае слово. Гэта і Христос, і само Пісанне. І другое значэнне – гэта рэма. Канкрэтнае, жывое, вымаўленае слово, сказанае ў пэўны момант. Калі логас – гэта сутнасць, то рэма – дзеянне або актуальнае прымяненне слова. Гэта значыць, калі слова ажыццяўляецца, уцелаўляецца, са сферы духа ўваходзіць у нашае вымярэнне, па нашай веры. Божа, дай нам веру непахісную, як скала, у Тваё Слово. Амэн. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, придзі валадарства Тваё, будь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, бласлаўлёная тымі жанчынамі і бласлаўлёны плод лоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, бласлаўлёная тымі жанчынамі і бласлаўлёны плод лоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, бласлаўлёная тымі жанчынамі і бласлаўлёны плод лоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, бласлаўлёная тымі жанчынамі і бласлаўлёны плод лоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, бласлаўлёная тымі жанчынамі і бласлаўлёны плод лоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая,
маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, бласлаўлёная тымі жанчынамі і бласлаўлёны плод лоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, бласлаўлёная тымі жанчынамі і бласлаўлёны плод лоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, бласлаўлёная тымі жанчынамі і бласлаўлёны плод лоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, бласлаўлёная тымі жанчынамі і бласлаўлёны плод лоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, бласлаўлёная тымі жанчынамі і бласлаўлёны плод лоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Таямніца трэцяя. Нараджэнне Езуса Хрыста. У гэтай таямніцы паразважаем над праяўленнем слова. Слова Божае нараджаецца, уцелаўляецца, са сферы духоўнай пераходзіць у матэрыяльнае вымярэнне. Калі мы доўга і грунтоўна разважаем над словам, то яно пачынае праяўляцца ў нашым жыцці. Нават калі слова супярэчыць фактам і абставінам, у якіх мы апынуліся, але мы трымаемся яго, мы выношваем яго да канца, яно уцелаўляецца, матэрыялізуецца, праяўляецца, і такім чынам здзяйсняецца воля Божая праз яго слова. Слова сталася целам і пасялілася між намі, і ўбачылі мы славу ягоную, славу, якую мае ад Айца адзінародны, поўны ласкі і праўды. Слова прыйшло і пашыралася, і здзяйсняла цуды. І мы, людзі, бачылі, як праз слова змяняліся факты, як праз слова адбываліся надпрыродныя рэчы. Але гэтыя цуды адбываліся ў супрацоўніцтве з чалавекам. Бог не проста хоча з'яўляць сваю моц. Ён хоча супрацоўніцтва. Яму патрэбна наша вера. Без веры Бог не можа дзейнічаць у нашым жыцці. Калі мы не вызваляем нашу веру, Бог не можа праявіць сваё слова у нашым жыцці. Божа, дай мне тваю веру, узмацні мяне па слову твайму. Амэн. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя тваё, прыйдзі валадарства тваё, будь воля твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, бласлаўлёная тымі жанчынамі і бласлаўлёны плод лоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, бласлаўлёная тымі жанчынамі і бласлаўлёны плод лоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, бласлаўлёная тымі жанчынамі і бласлаўлёны плод лоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, бласлаўлёная тымі жанчынамі і бласлаўлёны плод лоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая,
маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, бласлаўлёная тымі жанчынамі і бласлаўлёны плод лоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, бласлаўлёная тымі жанчынамі і бласлаўлёны плод лоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, бласлаўлёная тымі жанчынамі і бласлаўлёны плод лоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, бласлаўлёная тымі жанчынамі і бласлаўлёны плод лоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, бласлаўлёная тымі жанчынамі і бласлаўлёны плод лоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, бласлаўлёная тымі жанчынамі і бласлаўлёны плод лоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Таямніца 4. Ахвяраванне Езуса Хрыста ў святыні. У гэтай таямніцы паразважаем над тым, што такое праслаўленне Божым Словам і чаму гэта так важна. Ахвяраванне першароднага дзіцяці Богу – гэта значыць поўнае і цалкавітае прысвячэнне дзіцяці волі Божай, прысвячэнне Богу ягонага жыцця. Езус – гэта слова ўцелаўлёнае. Ахвяраванне слова – гэта значыць прысвячэнне слова Богу, адданне хвалы Господу. У псальме чытаем: «У Богу я ўслаўлю слова ягонае, у Господе ўслаўлю слова ягонае». У гэтым ёсць сапраўднае пакланенне, калі мы ўзносім хвалу Богу ягонымі ж словамі, вяртаем яму ягоныя словы, апранутыя ў праслаўленне, якое выцякае з нашага сэрца. Гэта і ёсць тое, пра што казаў Езус у сваёй размове з самаранкай. Але надыходзіць гадзіна, і цяпер ужо ёсць, калі праўдзівыя вызнаўцы будуць пакланяцца Айцу ў духу і праўдзе. І такіх вызнаўцаў шукае сабе Айцец. Бог ёсць духам, і тыя, хто пакланяецца яму, павінны пакланяцца ў духу і праўдзе. А праўда, ісціна – гэта і ёсць Божае Слова, вечнае і нязменнае. Спевы хвалы, якіх так шмат у кнізе псальмаў, гэта словы падзякі Богу за здзяйсненне ягоных словаў, ягоных абяцанняў. У псальме Давіда чытаем: «Я буду хваліць імя Божае спевам і ўзвялічваць яго з падзякаю. І будзе гэта больш даспадобы Господу, чым вол, бык з рагамі і капытамі». Тут Давід кажа, што пакланенне Богу праслаўленнем – гэта і ёсць ахвяра Богу. У іншым псальме чытаем: «Няхай ахвяруюць ахвяры падзякі, і няхай абвяшчаюць з радасцю пра дзеянні ягоныя». Божа, навучы нас праслаўляць Цябе ў духу і ісціне, каб нашае праслаўленне было сапраўдным і прыемным Табе. Амен. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амен.
Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная тымі жанчынамі і благословлены плод лоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная тымі жанчынамі і благословлены плод лоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная тымі жанчынамі і благословлены плод лоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная тымі жанчынамі і благословлены плод лоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная тымі жанчынамі і благословлены плод лоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная тымі жанчынамі і благословлены плод лоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная тымі жанчынамі і благословлены плод лоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная тымі жанчынамі і благословлены плод лоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная тымі жанчынамі і благословлены плод лоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная тымі жанчынамі і благословлены плод лоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Таямніца 5. Езуса знаходзяць у святыні. У гэтай таямніцы паразважаем пра шуканне Божага Слова. Слова ўцелаўлёнае знаходзяць у святыні. Калі мы згубілі Слова Бога, то варта павярнуцца ў святыню і там ізноў яго знайсці. Калі бацькі знайшлі Езуса, якога шукалі 3 дні, ён спытаўся іх: «Ці вы не ведалі, што мне трэба быць у тым, што належыць Айцу майму?» Слова заўсёды знаходзіцца ў доме Айца, у святыні таго, хто стварыў усё навокал. Слова прабывае ў Богу і з Богам. Падчас чытання і разважання над Словам Дух Святы дае нам тлумачэнне. Бог укладае думкі наконт Слова ў наш розум. Немагчыма, каб разважаючы ў сэрцы сваім над Словам Божым, нам прыходзілі думкі ці тлумачэнні ад сатаны. Божае Слова акурат і абараняе нас ад д'ябла, бо яно ісціна, праўда, а д'ябл і лжэц. Дух Святы заўсёды будзе адкрываць ісціну пра Бога тым, хто чытае Слова і разважае над ім. Бо Слова Божае – гэта думкі Божыя, ягонае мысленне, ягоны наказ нам, ягоная воля. У кнізе выслоўяў Саламона чытаем: «Сыне мой, слоў маіх слухайся, і да прамоваў маіх нахілі тваё вуха. Хай не адыдуць яны ад вачэй тваіх, захоўвай іх у сярэдзіне сэрца твайго, бо яны жыццё таму, хто знайшоў іх, і ацаленне для ўсяго цела ягонага».
І воля Бога ў сітуацыі з Езусам, якога згубілі бацькі, акурат і складаецца ў тым, каб мы заўсёды вярталіся да слова, шукалі Езуса. Божа, аднаві ў нас жаданне шукаць Цябе, шукаць і разумець словы Твае. Дух Святы, ажыві для мяне Слова Божие. Амин. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Твоё, придзі валадарства Твоё, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амин. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленая тымі жанчынамі і благословлены плод лоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амин. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленая тымі жанчынамі і благословлены плод лоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амин. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленая тымі жанчынамі і благословлены плод лоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амин. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленая тымі жанчынамі і благословлены плод лоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амин. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленая тымі жанчынамі і благословлены плод лоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амин. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленая тымі жанчынамі і благословлены плод лоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амин. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленая тымі жанчынамі і благословлены плод лоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амин. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленая тымі жанчынамі і благословлены плод лоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амин. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленая тымі жанчынамі і благословлены плод лоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амин. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленая тымі жанчынамі і благословлены плод лоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амин. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амин. Хвала Езусу Христу. Сябры, калі вам спадабалася такая форма ружанцовай малітвы, то падпішыцеся на мой канал, дзяліцеся гэтым відэа і пашырайце Божае Слово сярод сваіх сяброў і блізкіх. Няхай Божае Слово дакранецца кожнага, хто хоча развіваць свае адносіны з Богам. І няхай уся слава будзе Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амин.